Як усё ж такі, на вашу думку, будзе больш правільна? Беларусы беласточчыны ці падляшскія беларусы? Білоруси білосточчини. Ну, я як історик мушу сказати. Зробім подкаст. Я говорю, добре, зробім. Ці мова гэта настолькі насамрэч важна? Ważna. Багацейшай і больш складанай тоеснасці, так, з такой свядомасцю. Зараз гавораць, што бібліятэкі не патрэбны. Хто так кажа? Пакажыце мне гэтых людзей. А калі бачым вас на танцполе, дык так і не скажа. Ай, каб ви бачили мене тоді. To maj, taki drip. Pomimo tych morozów. I właśnie, że to drip, że musimy chwalić naszej tojeśnością. Я тобі скажу, чаму мне важна заставацца беларусам. Просто каб быць сабою. Гэта так проста. Гэта так проста, як з галавой залезці пад ковдру. Пад ковдру, так хочется працягнуць словамі. Падкаст «Тутака». Партнёр Цэнтр беларускай культуры ў Беластоку. Серыя падкастаў суфінансавана са сродкаў The German Marshall Fund of the United States. Рэалізацыя задачы дафінансавана са сродкаў Міністэрства ўнутраных спраў і адміністрацыі Рэспублікі Польша.